час, кожную секунду вымаўляюцца, пішуцца, перадаюцца ў эфір мільярды слоў. Вымаўленая кімсьці фраза можа літаральна ў лічаныя гадзіны стаць вядомай ва ўсім свеце. І неважна, на якой мове яна прагучала. Газеты, радыё, тэлебачанне, інтэрнэт – сёння адлегласцяў для чалавечых зносін практычна не існуе. У Міжнародны дзень роднай мовы усе мовы прызнаюцца роўнымі, таму што кожная з іх унікальным чынам адказвае прызначэнню чалавека і кожная ўяўляе жывую спадчыну, да якой мы павінны сур'ёзна ставіцца і ахоўваць. Абвешчаны ЮНЕСКО, гэты дзень адзначаецца кожны год з лютага 2000 года для садзейнічання моўнай і культурнай разнастайнасці. Дата 21 лютага абраная ў знак памяці падзей 1952 года, калі ў горадзе Дакка, сталіца цяперашні Бангладеш, адкуль паліцыянтаў загінулі студэнты, удзельнікі дэманстрацыі ў абарону сваёй роднай мовы Бенгалі, якую яны патрабавалі прызнаць адной з дзяржаўных моў краіны. Навукоўцы мяркуюць, што здольнасць размаўляць з'явілася з прычыны змены памераў гартані, якія адбываліся па меры развіцця Homo erectus і Homo sapiens. Сёння ў свеце каля 7000 моў і дыялектаў, але іх колькасць імкліва скарачаецца. Вельмі верагодна, што да канца 21 стагоддзя палова з іх знікне. Прагноз цалкам рэальны. Па даных статыстыкі, кожны месяц знікае 2 мовы. А на думку лінгвістаў, родная мова знаходзіцца пад пагрозай знікнення, калі яе перастаюць вывучаць больш за 30% дзяцей. З узнікненнем новых тэхналогій нацыянальным меншасцям стала яшчэ цяжэй дамагчыся прызнання сваіх моў, бо мова, не прадстаўленая сёння ў інтэрнэце, для сучаснага свету не існуе. Першае месца ў свеце займае кітайская мова. На ёй размаўляе больш за мільярд чалавек. А найбольш распаўсюджанай у свеце з'яўляецца англійская мова. Прыблізна 330 мільёнаў чалавек лічаць яе сваёй роднай мовай, а колькасць людзей, для якіх англійская з'яўляецца другой і трэцяй мовай, удвая больш. У Еўропе самай распаўсюджанай з'яўляецца руская мова, як геаграфічна, так і тэрытарыяльна. Яе лічаць роднай больш за 150 мільёнаў еўрапейцаў. Далей з вялікім адрывам ідзе нямецкая мова, потым французская, англійская, італьянская, а на іспанскай, польскай, украінскай мовах размаўляюць каля 40 мільёнаў еўрапейцаў. Справядліва заўважана, хто не ведае хаця б адной замежнай мовы, той нічога не разумее у сваёй уласнай. Веданне замежных моў здаўна лічылася неад'емнай прыкметай высокай культуры. Шматлікія гістарычныя дзеячы, дыпламаты, палкаводцы у дасканаласці валодалі некалькімі замежнымі мовамі. Першым вядомым у гісторыі паліглотам быў Мітрыдат VI Євпатар, цар Понта. Са сваім шматнацыянальным войскам ён доўга і паспяхова змагаўся з Рымскай імперыяй. Кажуць, Мітрыдат ведаў 22 мовы, на якіх ён вяршыў суд над сваімі подданымі. Менавіта таму выданні з паралельнымі тэкстамі на многіх мовах, асабліва Бібліі, называюць мітрыдатамі. А самай вядомай старажытнасці жанчынай-паліглотам была Клеапатра, апошняя царыца Егіпта. Самыя гукі яе голасу лашчылі і радавалі слых, а мова была быццам шматструнны інструмент, які лёгка настройваўся на любы лад, на любую мову, так што толькі з вельмі нямногімі варварамі яна размаўляла праз перакладчыка, а часцей за ўсё сама гутарыла з чужаземцамі. Кажуць, што яна ведала не менш за 10 моў, тады як цары, якія кіравалі да яе, не ведалі нават егіпецкай. Італьянскі прафесар-лінгвіст Альберто Тальнавані свабодна гаворыць на ўсіх еўрапейскіх мовах. Ён з'яўляецца членам 50 акадэмій навук свету. Ужо 12 гадоў будучы паліглот валодаў 7 мовамі. У 22 гады выпускнік Балонскага універсітэта ведаў уже 15 моў. Штогод рымскі прафесар авалодвае 2-3 мовамі. На старонках кнігі рэкордаў Гіннеса самым галоўным паліглотам планеты прызнаны Зіяд Фаўзі, бразілец ліванскага паходжання, які валодае 58 мовамі. Нягледзячы на выдатныя здольнасці, сеньор Фаўзі чалавек у вышэйшай ступені сціплы. Сціпла перакладае з 58 моў і хоча перакласці са 100. Нямала паліглотаў было сярод навукоўцаў і пісьменнікаў. Александр Грыбаедаў, напрыклад, з юнацтва валодаў 10 мовамі. А баскапісец Іван Крылоў
добра ведаў 5 моў. Леў Талстой у дасканаласці валодаў англійскай, французскай, нямецкай мовамі, свабодна чытаў на італьянскай, польскай, чэшскай, сербскай, а яшчэ ведаў больш за 10 іншых моў. Мікалай Чарнышэўскі ўжо ў 16 гадоў вельмі грунтоўна вывучаў 9 моў. Гучанне – самая натуральная форма існавання мовы, якая доўгі час была адзінай. На мове толькі размаўлялі, але такая гаворка імгненная, яна гучыць толькі тут і цяпер. Патрэбнасць перадаваць размову на адлегласці і захоўваць яе на доўгія часы прывяла да вынаходству пісьма, з'явілася мова пісьмовая. Самы ранні ўзор алфавітнага пісьма быў знойдзены ў Гарыце, гэта ў Сірыі. Ён датуецца прыблізна 1450 год да нашай эры і ўяўляе сабой гліняную таблічку з нанесенымі на яе 32 клінаабразнымі літарамі. Самым старажытным друкаваным творам з'яўляецца скрутак Дхарані ці сутра. Тэкст на ім надрукаваны з драўляных клішэ. Скрутак быў знойдзены ў Кінджу, гэта ў паўднёвай Карэі. Было ўстаноўлена, што сутра надрукавана не пазней 704 года нашай эры. Лічыцца, што першым паўнааб'ёмным друкаваным выданнем з'яўляецца 42-радковая Біблія Гутенберга, якая надрукавана прыблізна ў 1454 годзе ў Майнцы Іаганам Гутенбергам. Каля 1517 году Скарына засноваў у Празе друкарню, у якой 6 жніўня 1517 года выдаў першую друкаваную беларускую кнігу «Псалтыр». Гэта амаль на 46 гадоў раней дакладна датаванай рускай друкаванай кнігі Івана Фёдорава і Мсціслаўца «Апостал». У нашым разуменні кніга уяўляе сабой вялікае спляценне друкаваных старонак, або, улічваючы тэмпы тэхналагічнага прагрэсу, электронную планшетку, старонкі якой пакорліва гартаюцца пры націску кнопачкі ці ледзь датыкаючыся сэнсарнага экрану. Мала хто ведае, што самая вялікая кніга ў свеце не мае нічога агульнага з вышэйпералічаным. Зроблена яна з каменя і належаць ёй 729 лістоў і 1458 старонак, а знаходзіцца яна ў пагадзе Кутадау у Мандалаі. Кожны ліст уяўляе сабой мармуравую пліту, апісаную з абодвух бакоў. Кожная з гэтых старонак захоўваецца пад асобным навесам. Пліты маюць 5 футаў вышыні і 3,5 футы шырыні. Самай вялікай публікацыяй у свеце з'яўляецца 1112-томнае выданне брытанскіх парламенцкіх дакументаў, выпушчанае выдавецтвам Ірландскага універсітэта. Поўнае выданне важыць амаль 3,5 тонны. На тое, каб прачытаць поўнае выданне, патрэбна 6 гадоў, нават у тым выпадку, калі чытаць па 10 гадзін у дзень. А вось самым вялікім слоўнікам у свеце з'яўляецца агульны слоўнік нямецкай мовы, пачаты Якабам і Вільгельмам Грым яшчэ ў 1854 годзе, а скончаны ён быў у 1971, выдадзены ў 33 тамах. Самай вялікай энцыклапедыяй у свеце з'яўляецца універсальная ілюстраваная еўра-амерыканская энцыклапедыя, якая налічвае 105 000 старонак. Пакуль афіцыйны рэкорд самых маленькіх кніг належаць Масачусетскаму тэхналагічнаму інстытуту, які выдаў новы запавет памерам 5 на 5 мм у 2001 годзе, а таксама расійскаму умельцу Анатолію Каненку, які зрабіў кніжку з апавяданнем Чэхава «Хамелеон». Памеры гэтай кнігі складаюць 0,9 мм. У 2002 годзе яна была занесена ў кнігу рэкордаў Гіннеса. Аднак гэтыя рэкорды могуць быць пакінутыя далёка ззаду. Канадскія навукоўцы фізікі Лі Янг і Карена Каванах з нанотэхнічнай лабараторыі універсітэта Саймона Фрэйзера стварылі кнігу памерам, якія вы бачыце на экране. Мяркуючы па ўсім, не за гарамі афіцыйнае прызнанне гэтай кнігі як самай маленькай у свеце. Для таго, каб умець чытаць кнігі на мове, на якой размаўляюць звыш за 1 мільярд чалавек, кітайскія навучэнцы павінны ведаць не менш за 1000 розных іерогліфаў. Усе асноўныя сусветныя алфавіты паходзяць ад аднаго, семіцкага, знойдзенага 3600 гадоў таму на Блізкім Усходзе. Самы доўгі алфавіт у свеце, камбаджыйскі, у ім ажно 74 літары,
а ў мове ратакас алфавіт складаецца з 12 лацінскіх літар. У гэтай жа мове найменшая колькасць зычных, іх усяго 6, а найменшая колькасць галосных толькі 2 у абхазскай мове. Ёсць на свеце словы маленькія і вялікія, а ёсць вельмі цяжкія для вымаўлення. Яны складаюцца толькі з галосных або шмат паслядоўных зычных. Прыклады такіх слоў на экране. Назва адной з індзейскіх моў складаецца з 7 галосных літар, а ў гэтым грузінскім слове 8 паасобна вымаўленых зычных. Шмат слоў у розных мовах маюць некалькі значэнняў, а рэкорд з англійскім словам set. Яно мае 58 значэнняў як назоўнік, 126 як дзеяслоў, 10 як прыметнік. У пісьменніка Эрнеста Вінсента Райта ёсць раман «Гэтсбі», які складаецца з больш чым 50 000 слоў. Ва ўсім рамане няма ні адной літары «е», а гэта самая частая літара англійскай мовы. Самая старажытная ў свеце літара «о». Упершыню яна з'явілася ў фінікійскім алфавіце каля 1300 года да нашай эры. І з тых часоў ані не змянілася. Сёння літара «о» уваходзіць у 65 алфавітаў свету. А літара «ё», напрыклад, была прапанаваная да выкарыстання княгіняй Варанцовай-Дашкавай толькі ў 1783 годзе. Да гэтага пісалі дыфтонг і «о». У пераважнай большасці моў свету слова «мама» пачынаецца з літары «м». Кожная мова мае свае асаблівасці, толькі прыслухайцеся. Фартэпіяна, саната, арыя, прымадонна, канцэрт, адажыо, сапрана, маэстра адразу паўстае образ Італіі. Бо недарма італьянская мова лічыцца самай музычнай. Менавіта гэтая мова прыўнесла ў культуру іншых народаў вялікую колькасць музычных тэрмінаў. У свеце ёсць нямала помнікаў розным мовам. У нашай краіне манумент усяму беларускаму алфавіту знаходзіцца ў Полацку. Але асабліва у ім выдзелена літара «у» нескладовая. Увекавечыць яе вырашылі таму, што няма яе ні ў адным алфавіце свету. Такі гук, вядома, сустракаецца ў іншых мовах, але сваё літаральнае ўвасабленне ён атрымаў толькі ў беларускай мове. І нават калі б гэтая літара не была адзінай у свеце, яна ўсё роўна б заслугоўвала памятнага знака, паколькі вельмі часта сустракаецца ў нашай мове, надае непаўторную меладычнасць і мяккасць. Беларуская, руская і украінская належаць да ўсходняй галіны славянскіх моў, разам з якімі ўваходзяць у вялікую індаеўрапейскую моўную сям'ю. Менавіта таму мы добра разумеем адзін аднаго без пракладчыкаў і слоўнікаў. Нашыя суседзі з захаду і поўдня таксама размаўляюць на вельмі схожых з нашай мовах. Калі, напрыклад, хтосьці кажа па-польску, а ў адказ чуе беларускую мову, гэта не выклікае ніякага непаразумення ў суразмоўнікаў. Якая ж мова самая прыгожая на свеце? Парыжанін адкажа, што гэта мова Вальтэра і Руссо, італьянец, што няма мілагучнай мовы Данте і Петраркі, жыхар туманнага Альбіёна аддасць свой голас за мовы Шекспіра і Дікенса. Мы ж кажам, што гэта мова Францішака Богушевіча, Яна Чачота, Янкі Купалы, Якуба Коласа, Алэзы Пашкевіч, Змітрака Бядулі, Цішкі Гаркнага, Максіма Гарэцкага, Владзіміра Караткевіча. Кожная мова мае нешта цікавае, але той мілагучнасці, якая ёсць у мове роднага краю, нідзе не пачуеце, і патрэбна беражліва ставіцца да яе. Недарма ж Францыск Скарына выдаў сваю першую кнігу менавіта на беларускай роднай мове. Недарма ж польскі шляхціч Адам Міцкевіч надзяліў сваю гражыну мужыцкай, але такой мілагучнай мовай. І дакладна, недарма свой вянок санетаў напісаў на ёй Максім Богданович. Сапраўды, для чалавека мілей за ўсю мова, на якой спявала яму калыханку маці, словы, якой ён чуў самага дзяцінства, прызнаваў усё каханне, марыў пра шчасце. У міжнародны дзень роднай мовы усе мовы прызнаюцца роўнымі, паколькі кожна з іх унікальным чынам адказвае прызначэнню чалавека. Гэта вялікі цуд, здольны адкрыць кожнаму дапытліваму чалавеку цэлы сусвет.